месцы, дзе мы на працягу некалькі дзесяткаў гадоў вось так там служылі. Але ўсё мяняецца так направды. І ад 5 гадоў мы паслугоўваем у Мінску. І так здарылася, што засталіся толькі мы дваіх, так што маеце 100% у Беларусі. Яшчэ раней быў, дадам, ксёндз Эдмунд Друсін таксама быў у Мінску, але ў душпастырскім цэнтры. Служыў трошка іншае служэнне такое. Не ў парафіі быў, так. А вось цікава ў свеце. Колькі хрыстусоўцаў шмат? Гэта шматлікі ордэн ці не? Напэўна, не належыць на найбольш лічных ардыноў, скажам, у свеце. Нас усіх разам з тымі, хто на фармацыі, хто вучыцца яшчэ, каля 500 чалавек. То бок гэта не вельмі шмат. Не вельмі шмат, але і немало, так? Напэўна, гэта таксама, напэўна, звязана з пэўнай місіяй, якой мы выконваем. Наш харызмат, наша пакліканне, яно мае спецыфічнае вымярэнне. Адсюль гэта не так, што кожны, напрыклад, можна прыйсці да хрыстусоўцаў. Вось раскажыце пра гэта падрабязней, таму што раз вас так мала, то пра вас і не вельмі шмат ведаюць, я думаю, таму будзе цікава, што за ордэн, якое пакліканне? Владимир маладзейшы, то ён лепей памятае, як гэта. 8 верасня вспомнілася 87 год увогуле нашаму манаскаму ордэну. У 1932 годзе заснаваў яго кардынал Аўгуст Хлёнд. Ён быў сам паходзіў з салезіянскай сям'і, але будучы кардыналам у Польшчы, прымасам Польшчы таксама, бо ў Польшчы пачаткі нашага ордэну, і цяпер генеральны дом таксама, і фармацыя. Ён бываў у свеце і бачыў, як эмігранты, польскія эмігранты, выязджаючы па розных прычынах за мяжу на эміграцыю, яны папросту там часта гублялі веру, бо не было душпастыра, не было святой імшы, сакраментаў, магчымасці. І адсюль пачала гэтая думка, пачалася, магчыма, патрэбны ў касцёле новы ордэн, ці святары, браты законныя, якія заапякуюцца гэтымі мігрантамі, якія там дзесьці выязджаючы патрабуюць вельмі моцна. І такая гісторыя, што таксама наш заснавальнік, ён хацеў вельмі канкрэтны знак мець, ці засноўваць, ці не, можа, хтосьці ўжо, хто існуе, павінен гэтым заняцца. Тады паехаў у Рым да папы рымскага, да Пія XI, і вось расказвае пра свае такія сумнівы крышку, што так ці не, што мы патрабуем, таксама як салезіяне, знаміць такі канкрэтны знак Божий. Папамі Пія XI меў сказаць, калі табе папа рымскі скажа, табе хопіць гэтага знаку, то я сказаў так, і паехаў заснаваць ўжо новы ордэн. І місіяй, харызматам з'яўляецца так у першую чаргу гэта паслуга для эмігрантаў, якія і сёння таксама вельмі актуальна знаходзяцца ў розных краінах і патрабуюць душпастыра, які будзе разам з імі маліцца і весці іх на той мове, якой яны дзесьці там, мове бацькоў. Мы гаворым, канешне, мігрантаў, у першую чаргу польскіх эмігрантаў, якія з Польшчы выязджалі. Але калі мы гаворым ужо пра наш ордэн у сучаснасці, то, канешне, ён змяняецца. Місія тая самая, мы дакладна робім тое самае, толькі гарызонты, скажам, і наша дзейнасць змяняецца дыяметральна, таму што, па-першае, што сёння свет вельмі мабільны такі, і, скажам, калісьці палякі жылі, скажам, у такіх асяроддзях так вельмі цесна паміж сабой. Сёння яны таксама раз'язджаюцца. І калі мы праглядзімся нашай паслузе, напрыклад, у Злучаных Штатах Амерыцы, то сёння мы найчасцей там паслугуем нават не ў 2, а ў 3 языках. На 3 мовах. Гэта будзе польская, ангельская, але таксама, напрыклад, іспанская, бо там мексіканцаў вельмі шмат, і таксама яны патрабуюць апекі. Таму, яны таксама мігранты, такія ўжо не польскія. Але, вось такая місія, яна, вядома, адкрытая на ўсіх. Это не так, што мы толькі закрываемся і гаворым, толькі ты маеш якусьці карту паляка, скажам так, то можаш до нас прыйсці, а калі не, то вядома, што... І гэта так датычыць таксама нашай паслузе тут у Мінску. Гэта хіба так вельмі выразна бачна тут таксама, што мы не прыйшлі, напэўна, сюды паланізаваць, але, канешне, запекавацца тымі, якія адчуваюць сябе палякамі, якія хацелі бы таксама маліцца на польскай мове, якія патрабуюць, папросту нават чагосьці даведацца
даведацца, навучыцца. І гэта таксама наша місія стварыць умовы. Не так, каб кагосьці на сілу шукаць і рабіць паляк, але стварыць умовы для тых, хто сябе так адчувае. То бок, калі няма эмігрантаў з Польшчы, няма хрыстусоўцаў, правильно я зразумела? Дакладна. Хоць адзін, но мусіць быць. Конечно, мы, каб спаўняць сваю місію, мы павінны дакладна мець з кім і рэалізаваць. Добра, а якія яшчэ вось абмежаванні ў ладзе жыцця ёсць у хрыстусоўцаў? Можаце расказаць? Менавіта манаскія. Ёсць у нас абмежаванні. Ёсць у вас абмежаванні, да, пачнём з гэтага. Мы жывём паводле закліку «Любі і рабі, што хочаш». І самі інтэрпрэтуеце гэта ці не? Любі гэта, любоў гэта ёсць Бог, таму будь з Богам, жыві тады у гэтым. Бог наша абмежаванне, ў тым сэнсе наша пакліканне, канечне, нашы манаскія таксама канстытуцыі, якія таксама ёсць, якія кіруюць намі, якія таксама падкрэсліваюць, што мы маем, напрыклад, ствараць супольнасць. Адсюль гэтыя змены, якія адбыліся, таксама рэарганізацыя нашай місіі тут на Беларусі, чаму вось калісьці было у нас 6 парафій, напрыклад, а цяпер толькі адна і ў Мінску. Это было звязана з тым, што, вядома, калі тут на Беларусі адкрыліся магчымасці прыехаць і служыць, калі былі патрэбныя пустыя, скажам, парафіі, дзе не было святароў, нашыя ксяндзы прыехалі, айцы, і зазвычай былі па аднаму, яны служылі як адзіночныя такія парафіі. Гэта не з'яўляецца добрым, скажам, спосабам перажыцця манаскага жыцця. Бо няма супольнасці. Трэба супольнасць. А так як гэтыя парафіі не надта вялічкія, таму сэнсу, напрыклад, даваць дваіх там святароў таксама няма. Бо патрэбы ёсць вялікія ва ўсім свеце. Таму цяпер даваць дваіх, напрыклад, святароў у невялічкую вёску, безумоўна, не вельмі, скажам так, рацыянальна правільна было б. І таму вось было такі помысл, каб зрабіць пэўную рэарганізацыю, czyli stworzyć, czy wziąć jakąś taką odkazną za parafię, gdzie ona będzie большая, gdzie możemy stworzyć właśnie wspólność, dwoich, troich światarów, tak? I temu kaliście, przyszli my w Mińsk, bo była tu tak sama potrzeba w Mińsku, właśnie tej nowej parafii, było to pełne zmiany, a ci franciszkanie, jakie zasnowali tę parafię na Kuncoszczynie, i яны кончылі сваю паслугу тут. І была, скажем, такі вакантнае месца. І акурат у гэтым часе... Вы ў газеце пачыталі? Шукаюцца Скажам монахі. так, безумоўна, гэта магло б так быць, на католік байцісці мы маглі прачытаць. Але гэта трошкі іначай. Мы мелі ісці ў Гродна. І там таксама былі думкі заснавання новай парафіі, і таксама рэалізаваць сваю такую місію нашу як айцоў хрыстусоўцаў. Але менавіта ў гэты час, калі вось мы ўжо якія размовы там з біскупам Александрам праводзілі, выйшла гэта сітуацыя, што была патрэба вельмі такая, скажам, хуткая, каб хтосьці увайшоў вось гэту парафію на Кунцаўшчыне. І ксёндз арцыбіскуп прапанаваў нашаму генералу. І ён сцвердзіў, што калі там мы яшчэ нічога не маем і там невядома, а тут ужо касцёл прапануе якусь канкрэтную місію, канкрэтную працу, служэнне, то няхай гэта таксама будзе такім знакам Божым, што тут мы менавіта павінны пайсці. І так здарылася, што мы цяпер ад 5 год менавіта заўтра будзе 5 год, як мы на Кунцычы ў парафіі святого Яна Евангеліста і Максіміліан Марія Корба у Мінску. А вось вы атрымалі гэту парафію. Можаце расказаць, якой колькасці, што там было? Таму што мы зараз ведаем, што цяперака там, так, і гэта ўражвае, а вось самы пачатак. Напэўна, гэта для нас была новая рэчаіснасць трошкі, бо ксёндз Олег перад гэтым быў пробашчам у Ганцавічах 7 год. Я быў толькі год, як пасля святарскіх пасвячэнняў. Першы год свой служыў у Польшчы, у парафіі ў Старгардзе. І трэба было ўвайсці у гэту новую рэчаіснасць Мінска, сталіцы, новай маладой парафіі. Але з Божай ласкай, з такім мы ў гэта паступова выходзілі. Зразумела, што шмат зрабілі таксама айцы францішкане. У гэтым стваранні таксама пабудавалі капліцу, ўжо функцыянавала супольнасць парафіяльная. Зразумела, можа, людзей яшчэ не было так шмат, бо раён разбудоўваецца,
парафіяне як бы даязджаюць, даходзяць, нараджаюцца таксама. Знаходзіць гэта месца. Знаходзіць гэта месца, так. Вельмі часта кажуць, мы жывем тут ужо 5 год, а вот толькі цяпер знайшлі, што тут ёсць гэта каплічка. Так, ну і першы год як бы быў вось гэтым такім часам уваходу, таксама наша паслугу. Ужо была катэхізацыя, памятаю, што першы год, здаецца, у нас каля 50 дзяцей удзельнічала і моладзі ў катэхізацыі. Зразумела, што за гэтыя 5 год эта колькасць вырасла ў разы. Так, сёння... Скажем, больш за 300-350, можа 10. Так. І моладзі, якія удзельнічаюць вось так рэальна, правда? Яшчэ ёсць тыя, которые дзесьці, з розных прычын, ці ў іншых парафіях, альбо, на жаль, часамі яшчэ дзесьці там не дайшлі да касцёла, да пазнання веры. Вось. Поэтому вось такія дзесьці там былі нашы пачаткі, але важнае было таксама такое супрацоўніцтва, думаю, з парафіянамі ўжо ад пачатку. Ну, паміж намі, цяпер сёння ўжо ёсць сёстры, таксама у нас служаць сёстры назаратанкі, сёстра Кара, сёстра Агнешка, ўжо была сёстра Мар'янна. Слухачы ведаюць сёстру Кляру. Так, вы знаёміліся, як то з ёй. На пачатку мы былі самі, і тут важна было таксама вось это супрацоўніцтва з тымі, хто ўжо тут быў. І так, ну, яно паступова наладжвалася. Ну, дакладна, то мы, канешне, мелі комфортную ситуацию, калі прыходзілі ў парафію, таму што мелі ўжо гэты фундамент. Гэта не трэба было ад нуля распачынаць усё. Нам трэба было што ўвайсці, не змарнаваць тое, што было, ну, па меры магчымасці развіць, ну, і даць магчымасці тым людзям, якія там жывуць на тэрыторыі нашай парафіі, таксама, ну, знайсці гэта месца як, ну, такое сваё месца. Гэта сапраўды іх парафія, гэта іх месца, дзе, ну, іхная сям'я. І, скажам, нашым заданнем ствараць вось гэтыя умовы. Каб кожны, чи гэта маленькі будзе парафіянін, чи вялікі, знайшоў менавіта вось у гэтым месцу сваё месца, вось такое, не? Бо гэта вельмі важна. І думаю, за гэтым будучыня так направды, бо, канешне, цудоўна, калі ёсць такія супервялікія парафіі, напрыклад, Чырвоны касцёл, парафія, дзе гэта. Ну, але разумеем, што там вельмі вялікая ананімнасць у гэтым усім, бо, канешне, прыемна прыходзіць, калі шмат, там, 1000 чалавек на імшэ, калі ты разам моліўся. Ну, але так, направды, вельмі часта мы нікога там не знаем у гэтым, апроч тых, хто са мной прыйшоў разам. Плюс гэтых вось парафій, якіх навокал, бо яны так сапраўды падзелены вельмі сэнсоўна, бо яны маюць вакол МКАДу, калі мы паглядзім, то яны ёсць. Дзеля таго, каб ствараць менавіта вось такія сямейныя супольнасці, дзе ўсе будуць адзін другога ведаць. Вы ўжо знаёміліся з гэтай нашай акцыяй таксама «Партрэт па панядзелках». Сэнс таксама быў у гэтым, каб даць магчымасць, ну, яшчэ больш пазнаёміцца, як бы паміж сабою, каб мы дакладна ведалі, хто стварае вось гэту супольнасць. І, скажам, ну, умовы, у якіх мы цяпер жывем і дзейнічаем, яны дазваляюць гэта рабіць. Ну, вось калі прыходзілі маладзёны з вашай парафіі, мяне яны вельмі ўразілі ўзроўнем беларускай мовы. Гэта не так для Беларусі частая з'ява. І вось раскажыце, як так атрымалася, што вось хрыстусоўцы, якія апякуюцца эмігрантамі з Польшчы, так шмат зрабілі для Беларусі, для беларускай мовы вось у сваёй супольнасці, у сваёй парафіі. Як так атрымалася? Ведаеце, ну, мы ж... Нічога такога надзвычайнага тут няма. Мы ж таксама нарадзіліся ў Беларусі. І так, мы маем карані польскія, моя бабуля па-польску размаўляла, яна, ну, як бы, для мяне гэта таксама натуральна, і для мяне блізкі польская мова. Я лёгка размаўляю таксама на ёй. Аднак, ну, мы ж нарадзіліся тут, і, скажам, наше жаданне было таксама прыехаць сюды, каб тут менавіта служыць, бо, ну, вядома, як хрыстусоўцы, мы хоць сёння можам ехаць у любы куток свету. Усюды ёсць магчымасць, ну, служэння, не? Ну, бо ўсюды патрэбны святар сёння. Так не важна, скажам, у нас тут ужо зашмат, нам ён не патрэбен, не? І таму, ну, гэта наш выбар такі быў свядомы менавіта быць у Беларусі і исполняць гэтую місію, бо, ну, як для мяне, думаю, таксама отец Владимир пацвердзіць, ну, для мяне заўсёды гэта вельмі блізкія людзі, якіх я разумею, з якімі я ўзрастаў, я ведаю іхныя патрэбы, іхныя праблемы, іхныя перажыванні. Таму, канешне, вялікая прыемнасць таксама быць з тымі, ну, хто для цябе блізкі, таксама ў ментальным гэтым такім значэнні. Ну, таму, ну, Беларусь мае таксама быць, і касцёл у Беларусі тым месцам, дзе, скажам, мова будзе, і беларуская мова
мова будзе, ну, скажам, вельмі практыкавана, калі так можа скажу. Тут нічога дзіўнага ў тым няма. Так, як я ўжо папярэдне казаў, наша мова не паланізацыя, а даць магчымасць тым, хто хацеў бы навучыцца, напрыклад. Мы ствараем такія ўмовы, робім курсы якісьці для тых, хто хацеў бы вучыцца, напрыклад, польскай мовы. Але гэта не звязана так, што мы цяпер, ну, змушаем кагосьці да гэтага. На першым месцы пан Бог і вера, а ўжо мова гэта ўжо трошкі на другім месцы, якой мовай мы будзем размаўляць ці маліцца. Таму, канешне, у большасці мы молімся і размаўляем, прапаведваем, катэхезы, ўсё па-беларуску. І вельмі добра гэта робіце, таму што вынікі бачныя. Ну, моладзь таксама, это не толькі заслуга парафіі, скажам, бо некаторыя з іх вучацца ці вучыліся ў беларускамоўных школах, это таксама бацькі, некаторыя сем'і размаўляюць на беларускай мове. Дзетак такія маленькія, яны там ужо 3-4 гадочкі маюць, а яны ўжо па-беларуску размаўляюць. Але ў парафіі таксама, ну, ёсць тыя, хто размаўляюць дома па-руску, напрыклад, на рускай мове. Альбо па-польску таксама ёсць такія. А, напрыклад, на сустрэчы, калі, ну, па-беларуску. Таму тут гэта... Вы нешта да нас прынеслі. Расказвайце, што гэта, паказвайце, можа, там ёсць у слухачоў і гледачоў магчымасць гэта пабачыць. Ну, сёння я, можа, распачну, зраблю уводзіна, як ўжо працягне. Мы сёння некалькі раз ужо казалі аб тым, што заўтра ўжо будзе 5 год, як мы служым у парафіі вось на Кунцаўшчыне. І тут мы маем, ну, такі візуальны, хаця гэта ўжо не спаўняе ўсяго того, што там адбываецца, але пэўны такой візуальны вобраз таго, што менавіта ёсць у нашай парафіі. Можам сказаць, што гэта такі візуальны прыклад таго, што за гэты час удалося вось стварыць, зорганізаваць і як гэта ўсё працуе. Няхай ксёндз Владзімір працягвае. Мы пыталіся пра пачаткі, таксама вось у працы, ну, ксёндза пробашча для нас важна вось гэта так бачыць те рэаліі, таксама ацэньваць, што мы можам зрабіць, як зрабіць, і мець пэўную візію парафіі, чым яна мае быць. Ну і тут, скажем, такой наша візія, не толькі наша, але агульна ў касцёле, але таксама вось нашай гэта тое, што парафія мае быць супольнасцю супольнасцей. Там, дзе чалавек у супольнасці, будучы, можа дасведчыць, можа, больш ці лепш Хрыста, веры, малітвы, і праз гэта вось, ну, гэтыя супольнасці ствараюць ужо ту вялікую супольнасць сям'ю, якая называецца парафія. Гэта вось карабель, які тут прынеслі мы з сабой, стаіць у нас дома. Яго зрабіла моладзь, дарэчы. На мінулым годзе падчас адвентовага чування была такая прапанова, каб моладзь у нейкі спосаб запрэзентавала сваю парафію. Ну і таксама наша моладзь, сабраная сёння таксама пры душпастырстве, такім ужо моладзі студэнцкай працуючай, таксама, ну, сели, думалі, як гэта зрабіць. Ну і яны вырашылі прадставіць гэта вось такі карабель і, в прынцыпе, як вось гэта супольнасць супольнасцей. Дзе паклад вось гэта наша парафія, якая мае назву Святога Яна Евангеліста. А тое, што напаўняе, тое, што пхае уперад, скажа так, каб ён плыў, гэта тыя супольнасці, які ў нас як бы ёсць. Ну і тут зразумела, ёсць наша таксама назвы супольнасці хрыстусоўцы, сёстры назарытанкі, ну і тут уже канкрэтна парафіяльныя супольнасці, некаторыя з іх былі на пачатку, напрыклад, мы прыйшлі, гэта жывы ружанец, ужо былі суполкі, і літургічная служба алтара, ну, але гэта потым таксама развівалася, сёння яшчэ ёсць біблійныя сустрэчы, суполкі Маці Божай, гэта суполкі сужанскай духоўнасці, каталіцкія скаўты і скаўткі. Ад 3 год мы з'яўляемся душпастарамі скаўтаў таксама у Мінску. Парафіяльныя нашыя хоры, гэта дзіцячы хор Божай ягняткі, хор моладзі, такой падлеткавай Агапы, хор моладзі Хрыста Анімауна і парафіяльны хор Эффата. Таксама ад мінулага года існуе апостальства дапамогі душам чысцовым. Жывы ружанец я ўжо казаў, Карытас ўжо дзейнічае. Маці ў малітвах у гэтым годзе. Маці ў малітве далучыліся, так. Ну, таксама ёсць група Янбай, вось з якой пазнаёміліся, так, падчас адной з сустрэчаў, і душпастарства моладзі Хрыста Адзінае сэрца. Гэта вось тыя суполкі, якія ўжо існуюць, як бы, і цяпер вось таксама ўжо думаем. Гэта не то, што проста суполкі, гэта тыя месцы, дзе чалавек мае ўзрастаць.
так як, наприклад, скаўты і скаўткі, яны это пэўны метад фармацыі дзяцей і моладзі. Ну і заўсёды пытаемся, ну, што можам зрабіць для таго, каб гэта моладзь, дзеці, бо гадзіна катэхізацыі, гадзіна святой імшы гэта мала. Нават вельмі мала. Вельмі мала, так. Так, як развівацца, так, то, конечно, патрэбна вось гэтае месца, дзе яны, ну, знойдуць сябе, дзе знойдуць месца, час, што імі хтосьці зацікавіцца таксама. І мы вельмі удзячныя Пану Богу за сапраўды за гэту парафію і за яе актыўнасць такую. Бо, скажам так, тут гэта такі вобраз толькі назвы, але за гэтымі назвамі гэтых супольнасцяў стаяць вельмі канкрэтныя людзі. Гэта не так, што гэта мы. Я хотела запытаць, адкуль вы бераце? Па-першае, ну, мы не паспеем. Канечне, мы стараемся ўсюды быць, як бы, так, прысутныя чадзесьці, але гэта не было б магчыма, калі б не ўсе тыя, які нам дапамагаюць. У нас вельмі шмат, назовем іх валанцёрамі, так, якія ў розны спосаб, тыя актыўныя парафіяне, якія папросту уключаюцца у вось гэта душпастырства. І яны ўжо, можам сказаць, яны ўжо на дзесяткі. Гэта не пару чалавек, гэта дзесяткі людзей, якія вельмі так аддана служаць парафіі і бачаць у гэтым вялікі сэнс, так направды. Што гэта не проста якосьці служэнне для кагосьці, для святароў, не. Але гэта укладанне падмурку для на будучыні сваіх дзяцей, так направду, бо гэта вельмі шмат дарослых людзей, сямейных людзей. Ну, таксама актыўны ўдзел вельмі гэта наша маладзёж, за якую мы таксама Богу дзякуем, бо сапраўды, ну, гэта гонар наш, таксама наша моладзь, бо яна вельмі такая актыўная, у сэнсе такім духоўным, вельмі пабожная, таксама, і, ну, гэта вялікая для нас дапамога. Калі цяпер нас слухаеце, то вам таксама дзякуем са студыі Радыё Марыя, і прывітанне для ўсіх, так. Ці ўсё, што бы вы хацелі, ўжо створана? Ці ўсе суполкі? Вось вы ахапілі моладзь, дзяцей, так? То што, вось раскажыце, можа быць, планы, і куды б яшчэ хацелася пайсці, у які бок? Ну, распачнемся з Владимира, я ўжо там яшчэ. Тое, што ёсць, гэта, канешне, добра, але напэўна, гэта не якаясьці мэта, чи не канец, таму што ну, не ўсе дзеці, скажем, хочуць, ці могуць быць скаўтамі. Так, не ўсе будуць там спяваць у хоры, чи ў літургічнай службе алтара. Ёсць яшчэ шмат дзяцей і моладзі, якія яшчэ не заангажаваныя ў гэтай супольнасці. Поэтому вось, ну, нават тут канкрэтна вось на мінулым тыдні мы размаўлялі нашымі сёстрамі таксама пра тое, што можам яшчэ, якія магчымасці можам даць на базе парафіі. У вас ёсць планёркі, я зразумела, так? Кожны аўторак мы маем рабіць з раніцы вось такую планёрку адносна таго, што атрымалася, што плануем, таму гэта вось. Это з сёстрамі, але таксама з адказнымі за гэтыя супольнасці, это ўжо свая гісторыя. Так, ну і вось паэтаму думаем пра гэта, бо патэнцыял яшчэ вялікі. Ну, то, можа, трошкі раскрыйце хаця б, пра што абмяркоўваеце, што чакаць? Ну, канкрэтна. Ну, у бліжэйшы час, як бы, разглядаем і так вельмі сур'ёзна, гэта эўхарыстычны рух моладзі, які, гэта таксама святовы рух эўхарыстычны моладзі, які ва ўсім свеце ёсць, і у нас у Мінску гэта на Сухарова, так што тут айцы-мар'яне і займаюцца і сёстры Ушулянкі, гэта вось. Ну і, скажам так, гэта чаму мы хочам, скажам так, разглядаем гэты таксама рух, таму што в якімся сэнсе гэта звязана таксама з нашай місіяй, як айцоў хрыстосоўцаў, калі заснавальнік наш адну з такіх заданняў, які даў гэта паглыбленне знаёмасці святой імшы і такой эўхарыстычнай пабожнасці. Гэта наша таксама місія. Так, каб у людзях абуджаць вось гэта умілаванне Хрыста эўхарыстычнага. І таму, што думаю, што вось менавіта гэты рух, трошкі мы ўжо тут адкрываем сакрэты для нашых парафянаў, калі нас чуюць, бо мы яшчэ не агучвалі гэта так на, скажам, замбоны. У нас вельмі канкрэтна такія думкі таксама вось у гэтым кірунку пайсці, ну і закласці вось яшчэ гэты рух, каб дапамагчы менавіта тым дзеткам, якія вось прымуць першую святую камунію, не згубіць
вось гэта такой, скажем, далікатнасці і адчування такой рэальнай прысутнасці Езуса Хрыста. Бо вядома, кожны з нас разумее, што з цягам чалавек прывыкае да гэтага ўсяго. І гэта стаецца такім абыдзенным. А нам вельмі хацелася, каб гэтыя дзеці пранеслі вось гэта пачуццё блізкасці Бога праз сваё жыццё і перайшлі ў дарослае гэта жыццё. Таму цюль такія вось думкі адносна гэтага. І, канешне, думаю, што у нас яшчэ шмат ёсць розных думкаў. Сёння мы вельмі моцна абмежаваныя, канешне. Бо мы не маем месца, дзе гэта рабіць. У нас ёсць маленькая каплічка і наша кватэра. Гэта ўсе месцы, дзе ўсё, што аб чым мы гаворым, адбываецца. Таму, канешне, яшчэ кватэра сясцёр. Вось гэта такія 3 месяцы. Адсюль будзе гэта магчыма, напэўна, расшырыць, як-то больш зрабіць, калі у нас ужо будзе паўна такі вартасны касцёл заплечча душпастырская. Дык, а все ж такі планы ёсць, так, што ён будзе? Ну, канешне, мы будуем яго. Будуеце, так. Так. Не толькі гэты касцёл будуем з людскіх сэрц, які складаецца, але таксама і той матэрыяльны. У мяне такое было пытанне, якія цяжкасці сустракаюцца на вашым шляху, то я же такое адчуванне, што атрымала адказ. Ці хіба што яшчэ што узгадайце? Ну вось што праца з людзьмі, яна прыносіць задавальненне, безумоўна, асабліва калі бачыш вынік, так? Але яна і цяжкая, не? Ці якія складанасці вы такі пераадольваеце? Не, ну, канешне, можам знайсці, скажам, пэўныя справы, якія, ну, скажам так, сумна для нас, напрыклад. Не? Ну, бо мы гаворым пра заўсёды вельмі падкрэсліваем гэтых актыўных, тых, якія жывуць, такой веры, якія жывуць, але зразумела, што сярод іх і вельмі шмат тых, якія яшчэ не адчуваюць такой вялікай патрэбы жыццё верай. Не то, што веру, скажам, што Бог існуе, а менавіта жыццё верай. Вельмі канкрэтна такое, якое адабражаецца ў штодзённым жыцці, у іх выбарах, у іх клопаце аб развіцці веры. І, канешне, тое, што мы, што бачым, што яшчэ шмат тут трэба зрабіць гэта, абудзіць менавіта гэта прагненне. Бо, напэўна, ёсць таксама, тыя сем'і, тыя бацькі, якія не адчуваюць патрэбы, напрыклад, адпраўляць сваіх дзяцей на катэхезу. Чи клапаціцца аб тое, каб яны як-то ўзрасталі ў веры. І гэта наш боль таксама, так, што, пакуль што мы не дайшлі да іх, не пераканалі, як-то не знайшлі тых сцяжынак да іхнага сэрца, каб яны таксама зразумелі, што гэта вельмі важна. Не толькі тыя кружкі, якія там дзеткі ходзяць, там у школе вельмі шмат часамі. І тады кажуць, мы ўжо не паспяваем, бо не маем часу, напрыклад, на заняткі рэлігіі. Каб зразумелі, што менавіта вось гэта найважнейшы той падмурак, які для дзяцей гэта будзе патрэбны. Не ведаючы, штосьці яшчэ тут. Гэта такі найбольш, што так адчувальна для нас, што мы разумеем, што вось гэта тая наша боль, скажам так, калі. А, канешне, само душпастарскае жыццё, гэта штосьці цудоўнае, там тут гэта толькі задавальненне, так напраўды. Так, я пачула штосьці ад нашага гукарэжысёра, но не зразумела, што. Можна яшчэ раз? Добра, гэта будзе сюрпрыз, таму не раскажу. Яшчэ хацела запытаць, у вас вельмі добра наладжана праца з сем'ямі. Што можаце сказаць на гэты конт? Моладзь, вось дзеці і сем'і. Пахваліцеся, маеце на гэта права. Давайте, глядзіце. Для мяне калісьці, калі я яшчэ быў у семінары, семінарыста, я вельмі ўдзячны пану Богу за тое, што я меў цудоўную магчымасць ужо тады удзельнічаць у жыцці душпастарства сямей. У нас быў такі рэктар, які, калі да яго прыйдзеш і кажаш, напрыклад, я там знайшоў якісьці сімпозіум цікавы, альбо будуць рэкалекцыі сямей, там якісьці там якойсьці супольнасці там, і хацеў бы паехаць. Ён гаворыць, як хочаш, то калі ласка, едзь там гэта. Калі гэта будзе табе на развіццё, то каляска. І мне давялося, што я на працягу восьміннага часу быў каля 5-6, можа, рэкалекцыях і для сакраментальных сем'яў, і не толькі. І калі я ўжо стаў святаром, то першае такім маім было жаданне менавіта гэта заняцца фармацыяй духоўнай такой сямей, і для мяне гэта было штосьці натуральным, што калі распачынаць ад чагосьці, то распачынаць ад сям'і, бо так напраўды бацькі, якія, скажам, самі будуць жыць Бога,
напэўна, яны таксама гэта перададуць сваім дзеткам. Таму таксама, калі мы прыйшлі сюды ў парафію, то нашым такім жаданнем было адразу, скажам, заняцца вось гэтай фармацыяй сямей. А так як мы ўжо мелі досвед менавіта ў гэтай у духоўнасці сямейнай як Нотр-Дам, суполкі Маці Божай, гэта міжнародны такі рух, ну, то таксама мы яго просто заклалі. Это была хіба першая суполка, такая новая, такая, которая у нашай парафіі дзейнічаць, ну і да гэтай пары як бы дзейнічае вельмі актыўна. І ад пару гадоў таксама ў нашай парафіі ёсць яшчэ асацыяцыі сем'яў святой сям'і. Гэта назарытанкі, сёстры назарытанкі, якія працуюць у нас. Яны таксама са сваёй духоўнасцю прыходзяць да нас і таксама узбагачаюць нас, і таму мы маем таксама вось гэтую супольнасць. Гэта таксама сем'і, якія, ну, у вельмі падобны спосаб, але таксама шукаюць Пана Бога. Таму, калі хто яшчэ зацікаўлены, адразу рэкламу робім, можна калісьці, канешне. Інфармацыйнага года. Так, збіраем новыя сем'і, таксама таму можна не да нас толькі з вашай прыходзіць. парафіі. Ці толькі з вашай, Ну, скажам так, не, мы не абмяжоўваем, калі хтосьці гатоў прыязджаць на гэтую інфармацыйную сустрэчы. Калі ласка, мы не супраць, конечно. Ну і што я вам скажу? Ёсць у нас званочак адзін. Давайте паслухаем. Ласка. Пахвалены Ісус Христос. Навеки вечная. Гэта моладзь душпасніцтва моладзі Христа адзінае сэрцам. Паважаны ксёндз Олег і ксёндз Уладзімір, ад усяго сэрца мы хотим падзякаваць вам за ваши 5 год служэння, за тое, што заўтра стаўніцца 5 год, як вы выконваеце свае абавязкі ў Мінску. Для кагосьці гэты час праляцеў хутка, для кагосьці не вельмі, але мы молімся за вас і дзякуем за ўсё, што вы робіце. Сёння мы б хацелі яшчэ павіншаваць нашага пробыша ксёндза Олега. Віншуйце. Дякую, вялікі. Паважаны ксёндз Олег, мы жадаем вам патрэбных ласк і дароў Духа Святога, каб стаць яшчэ бліжэй да Христа. І няхай супакой заўсёды будзе ў вашым сэрцы. Людзі побач будуць падтрымкай у кожнай жыццёвай сітуацыі. Усмешка і добры настрой будуць заўсёды з вамі. Дзякуем вам за вашу апеку, увагу да кожнага. Дзякуй, што праз вас мы можам дасведчыць таго, як Христос клапоціцца пра нас. Дякую, вялікі за гэта. Мы просто не могли вам не пожелать благословения, да? Поэтому мы вам желаем благословения из Библии. Да благословит тебя Господь и сохранит тебя. Да презрит на тебя Господь светлым лицом своим и помилует тебя. Да обратит Господь лицо свое на тебя и даст тебе мир. Жадаем вам усіх ласкаў і ўсяго патрэбнага ад Пана Бога. Моладзь душпастерства моладзі Христа вас моцна любіць і абдымае. Благослови, хай заведае покой, твоё сердце любов'ю руке, заўсёды тобою. Хай тебе Бог благословит, хай дает покой, твоё сердце любов'ю руке, заўсёды тобою. Хай дает Бог благословит, хай дает покой, твоё сердце любов'ю руке, заўсёды тобою. Дзякуй, вялікі каханыя. Так як мы ўжо казалі, тут, напэўна, вы чулі, мы вельмі вас любім і вамі ганарымся. Дзякуй за гэту памяць, за малітву і да сустрэчы на імшы святу. Ужо ведаем, для чаго была гэтая аб'ява ў суполцы. У адной з сацыяльных сетак было, што сёння збіраемся о 16 гадзіне на Нёменскай. Дзякуй. Вельмі кранальна, канешне. Ведаеце, што я хацела сказаць, вось на гэтым хацелася б скончыць інтэрв'ю, але не яшчэ, не адпушчу вас, пытаю, як будзеце святкаваць? Што будзе заўтра? Заўтра у вас афіцыйнае мерапрыемства нейкія? Раскажыце трохі. Заўтра звычайны працоўны дзень. Выязджаем з міністрантамі літургічнай службы Алтаро,
у Гатава на такі выезд фармацыйны на пачатак фармацыйнага года. Пасля заўтра выязджаем з нашымі хорамі дзіцячымі. Таму Все попросту у штатным режиме. Ніяких урачыстасцяў, нічога не адзначаеце у працы, так? у нядзелю парафіяне Імша за нас будзе вось, так што будзе ахвяравана. Таму будзем маліцца. Ну, ведаеце, тут адзначаць. Просто трэба падзякаваць Пану Богу, гэта будзе на імшы святой, так напраўды. А адзначаць, мы гэта адчуваем і перажываем штодня, то не трэба якісьці дзень асаблівы выбіраць, каб як-то паскрэсліваць тое, што для нас гэта важна, бо думаю, і мы гэта так перажываем, і нашы парафіяне перажываюць, што кожны дзень, ці кожны тыдзень, які Бог нам дае, гэта штосьці надзвычайнае, і у ім дакладна штосьці цудоўнага адбываецца. Так не бывае так, што папросту вось так ідзе без такіх знакаў Божых. Гэта заўсёды якісьці альбо новыя людзі, якія паяўляюцца, альбо вельмі канкрэтныя перамены ў жыцці кагосьці адбываюцца. Таму надзвычайна нічога рабіць не будзем, далей будзем папросту весці гэту службу, якую чынім. Ну, добрая нота, каб на гэтым скончыць з вами інтэрв'ю, вельмі ўражана. Дзякуй, што прыйшлі да нас у госці. Спадзяюся, што яшчэ пабачым вашых прыхажанах у нас тут на Радыё Марыя і у малітве, і ў Ружанцы. Можа, не толькі з прыхажанамі, можа, і з намі. І можа, і з намі, гэта будзе найлепей. Дзякуй за запрашэнне. Так, запрашаю. Нам было прыемна таксама тут з вами Перадаем спаткацца. прывітанне таксама да ўсіх нашых парафіянаў, усіх радыёслухачоў Радыё Марыя, нашых блізкіх таксама, Геранёны, у Іўе, таксама для сваёй сестры Людмілы, у Нямецчыны она там служыць. Гэта сястра родная ксяндза Владзіміра. І манахіня таксама, так. Таму тут вось яна, напэўна, нас чуе сёння. Таму наш заснавальнік казаў, звяртаўся да нас хрыстусоўцаў з такімі словамі: «Няхай святасць ваша будзе радасная». Таму гэтыя словы таксама сёння для ўсіх радыёслухачоў адрасуем. Няхай ваша святасць будзе радасная. Пахвалёны Езус Христос. На векі вечныя. Амен. Дзякуй Дзякуем всім. за размову. Госці ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма.